Больш за 2 гадзіны пажарныя ліквідоўвалі загаранне прыватнага двухпавярховага дому ў Мінску на вуліцы Александраўскай. У тушэнні былі задзеяныя 11 адзінак тэхнікі. Абышлося без ахвяраў і пацярпелых. Гарэлі дах і падашкавае памяшканне агульнай плошчу больш як 200 квадратных метраў. Для доступу да месца загарання ратавальнікам давялося разабраць металічнае пакрыццё дому. Пра прычыны і наступствы пажару пакуль нічога не вядома. У Польшчы на мяжы з Нямецчынай затрымалі грамадзянку Беларусі. Яе падазраюць у незаконным перавозе нелегальных мігрантаў з Афганістану. Пра гэта паведамляе польская памежная ахова. Памежнікі спынілі аўтамабіль непадалёк ад мяжы. За стырном быў грамадзянін Польшчы, а ў салоне аўта 54гадовая беларуска і 3 грамадзянаў Афганістану. Пры спробе праверыць дакументы афганцы ўцяклі ў лес. Праз дзень іх затрымала нямецкая паліцыя. Паляку і беларусцы прад'яўлены абвінавачванні ў арганізацыі нелегальнага мінання мяжы. У Беларусі на продаж выставілі творы мастацтва, што належалі палітвязню і былому банкіру Віктору Бабарыку. Калекцыя з'явілася на сайце аўкцыёну арыштаванай маёмасці «Белюрзабеспячэнне». Там выстаўлена 19 карцінаў агульным коштам 344 тысячы рублёў. Самыя танныя лоты гравюры з выдання Old and New London па 165 рублёў. Самы дарагі твор беларуска-польска-французскага мастака Яўгена Жака «Арлекін» стартавай цаной 99 тысяч рублёў. Сярод арыштаванай маёмасці прадстаўленыя таксама карціны Царфіна, Кікоіна, Любіча. Аўкцыён прызначаны на 8 кастрычніка. Гэта не першы раз, калі дзяржава распрадае маёмасць былога кіраўніка Белгазпромбанку Віктора Бабарыкі. Раней праз аўкцыён прадалі ягоны аўтамабіль і гадзіннікі. Спецыялізаваныя ліцэі міліцыі могуць з'явіцца ва ўсіх рэгіёнах Беларусі. Пра гэта заявіў міністр унутраных справаў Іван Кубракоў падчас урачыстасці ў нагоды 10-годдзя спецыялізаванага ліцэю МУС у Мінску. Міністр патлумачыў такую неабходнасць вялікай колькасцю ахвочых школьнікаў. Цяпер у краіне 2 ліцэі з міліцэйскім ухілам у Мінску і Магілёве. Трапіць туды могуць школьнікі пасля 6 класа. Праграма ліцэю разлічаная на рыхтаванне да паступлення ў міліцэйскія і вайсковыя вышэйшыя навучальныя установы. Падчас навучання акцэнт робіць на спорт, так званае патрыятычнае выхаванне. Нядаўна там пачалі вучыць кіраваць беспілотнікамі. Патрыятычнага выхавання, як яго называе дзяржаўная прапаганда, а насамрэч звычайнай ідэалогіі шмат не толькі ў міліцэйскіх ліцэях. Яе ўсё больш і ў звычайных школах. Чым гэта небяспечна, у эфіры праграмы «Студыя Белсад» паразважала беларуская настаўніца Тацяна Крапіневіч. Калі нашым дзецям прапануюць толькі адны бок, адзін погляд, то як у іх будзе тое ж крытычнае мысленне развівацца. Жывуць яны ў такі час, у такі момант, калі нужна ставіцца да ўсяго, што ёсць навокал і в інтэрнэце з пытаннем, а для чаго гэта, а зачым гэта. І крытычна мысліць трэба першую чаргу, а калі толькі адна старана медалі, так сказаць, дзецям прыпадносіцца то, што можна гаварыць пра гэта. У Вялейцы знеслі найстарыйшы даўгабуд гораду. Яго звядзенне пачалося ў 1940 годзе, але за 85 гадоў так і не скончылася. Меркавана першапачаткова там меўся быць гарадскі кінатэатр «Перамога». Аднак праз пачатак Другой сусветнай вайны будоўлю ўпершыню замарозілі. Ужо пасля вайны журналісты паведамлялі, што будынак у аварыйным стане. Маўляў, разбураюцца сцены, а цэглу разбіраюць мясцовыя жыхары. Апошні раз будынку спрабавалі даць другое жыццё ў 2015 годзе. Яго набылі з мэтаю зрабіць там сучасны гандлёвы цэнтр, але праект так і не завяршылі. Цяпер яго знеслі, а на месцы даўгабуду паўстане паркоўка. Пешаходная алея, адсутнасць машынаў і дарожкі для раварыстаў. Гарадзенскі аблвыканкам апублікаваў віртуальны праект «Пабярэжны», рэканструкцыю якой плануюць правесці да 2028 года. Самыя маштабныя змены чакаюць Пабярэжную ў ваколіцах былога Бровару. Тут мае паўстаць прычал для чаўноў і караблёў, прастора для музычных і тэатральных імпрэзаў, некалькі крамаў і кавярня. Насупраць замкавай гары з'явіцца плывучы фантан і аглядальная пляцоўка. Побач пабудуюць яшчэ адну кавярню. Мясцовыя ўлады запрашаюць гарадзенцаў на абмеркаванне праекту. Прыняць удзел у ім можна да 15 верасня.
У Афганістане загінулі больш за 800 асобаў, яшчэ амаль 3000 пацярпелі. Прычынай стаў землятрус магнітудою 6 балаў, што адбыўся ў краіне 1 верасня. Эпіцэнтр землятрусаў быў за 27 кіламетраў ад гораду Джалялябад, непадалёка ад межаў з Пакістанам. Больш за ўсё пацярпела правінцыя Кунар. Там цалкам разбурана некалькі вёсак. Паводле агенцтва Reuters колькасць ахвяраў можа вырасці. Цяпер ратаўнічыя брыгады спрабуюць трапіць у найбольш ізаляваныя рэгіёны. Я выжыў, атрымаўшы траўму галавы. Але вы бачыце, што тут загінула шмат людзей. Уся вёска была разбураная. Уладзімір Зяленскі заклікаў прэзідэнтку міжнароднага алімпійскага камітэту Керсці Ковентры захаваць прынцыповую пазіцыю ў дачыненні спартоўцаў з Беларусі падчас правядзення зімовай алімпіяды ў Італіі ў наступным годзе. Пра гэта лідар Украіны напісаў у сваім тэлеграм-канале. Не толькі мы ва ўкраіне, але і многія іншыя краіны, якія абараняюць жыццё, аднолькава разлічваюць, што МАК захавае прынцыповую пазіцыю, якая была падчас алімпіяды ў Парыжы, і адносна агрэсіўнай Расіі, і адносна яе саюзніцы Беларусі. Мы гатовыя падзяліцца ўсёй неабходнай інфармацыяй. Канчатковай пастановы пра ўдзел беларускіх спартоўцаў у міланскіх гульнях пакуль не прынята. Яго збіраюцца абмеркаваць на сесіі МАК у верасні. З інфармацыяй медыяў гэта можа быць тая ж схема, што выкарыстоўвалася падчас леташняй алімпіяды ў Парыжы. Тады спартоўцы з Расіі і Беларусі выступалі як індывідуальныя нейтральныя атлеты. Сімволіка гэтых краінаў была забароненая. На мінулым тыдні стала вядома, што ў гульнях у Італіі беларускія біятланісты не змогуць удзельнічаць нават у нейтральным статусе. Дамы на вадзе і кухня вельмі падобная да беларускай. Гэткая краіна памерам як гарадзенская вобласць, а насельніцтва ў ёй больш, чымся ў Беларусі. Гаворка пра Нідерланды, у якіх жыве беларускі творца, лідар гурта Лейбонік. Ён апавёў праграме «Від на жыхарства», якая беларуская музыка гучыць у краіне каналу. Глядзім фрагмент проста цяпер. Нідерланды як там гарадзенская вобласць прыкладна. Да, но при этом у людзей жыве нашмат больш, чым у Беларусі. І, в прынцыпе, у Нідерландах няма месцаў, дзе ты будзеш недзе, дзе там няма людзей ці няма побач якіх-небудзь там пабудоваў. То бок нават могуць быць нейкія там паліні, нейкія лясы, але это вельмі такія ўчасткі невялікія, трэба яшчэ знайсці. Кухня нідерландская, калі выключыць частку, которая пра мора, то яна даволі беларуская. Все это пра бульбачку, мясцо, паліць соусікам, вось маянезікам у нейкай варыяцыі, цыбулькі насыпаць. З пармезанам, то бок гаўдай, нейкай пармезанам, сырам пасыпаць это абавязкова. Нават у мой першы прыезд тут 10-15 год таму я помню, што мы яшчэ ў кульках проста бралі бульбу, куды там і соус наліваюць. Так-то можна ў домікі на вадзе жыць. Тут вот зараз, дзе мы плаваем, тут не так шмат такіх, тут гэтыя лодкі, яны проста стаяць як нейкія больш часовыя. Ну вон там зараз будзе нешта больш такое пастаяннае, дзе там людзі жывуць. Студэнтаў Берасцейскага тэхнічнага універсітэту з пачаткам новага навучальнага года павіншаваў кіраўнік вобласці і робот на імя Брэсцік. Што андроід сказаў студэнтам у нашай рубрыцы без каментара. Я ваш символ знаний, будущего и единства. И я рад быть частью вашей университетской семьи. Вот такой у нас теперь студент. На гэтым я з вамі развітваюся. Захвочваю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем. У тым выпадку, калі гэта для вас бяспечна. Асноўныя падзеі дня глядзіце ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі Белсат. Я на гэтым з вамі развітваюся. Беражыце сябе і да сустрэчы ў эфіры.